Ці ведаеце вы такое мястэчка ў Беларусі? Свір. Ну, мусіце ведаць. Мы ўзгадвалі пра яго ў нашай перадачы пра Стэфана Баторыя. Успомні, што яшчэ ў мінулым годзе было. А што ў мінулым годзе? Мы ўвогуле толькі першы сезон здымаем. А баек наплёў на 10 вякоў. Ну, ведаеце, я яшчэ шмат магу. Вось у 1579 годзе кароль стаяў на гары свірскага гарадзішча, а гарадзішча ў Свіры цудоўнае, прыгожае, з выглядам на шыкоўнае возера. Эх, кайф проста. Ну, пачалося. Зноўку ён пра сваё гарадзішча. Ладно, вяртаемся да тэмы. Стэфан Баторый збіраў у Свіры войска, каб ісці адбіваць у маскавітаў Полацк і Пскоў. Вось у гэтым 1579 годзе. І войска сабралася вялізнае, а каб лепш разглядаць свае атрады, Стэфан Баторый якраз і ўзабраўся на гару свірскага гарадзішча. Вось жа, само мястэчка Свір хутчэй за ўсё заснаваў і, верагодней за ўсё, нават гэту гару насыпаў за 200 гадоў да Стэфана Баторыя іншы важны гістарычны персанаж. Князь нальшанскай зямлі, звалі якога Даўмонт. І Баторыю хутчэй за ўсё пра гэта расказалі. Як? Даўбонт? Даўмонт. Даўмонт? Даў Бог чалавеку імя. Ну, якое даў, такое і насіў. Вось жа, у 1579 годзе Стэфан Баторый стаяў на той самай гары князя Даўмонта, аглядаў задаволена свае войскі і не ведаў, што ў будучым вайсковым паходзе пад горадам Псковам ён зноўку сустрэнецца са старадаўнім літоўскім князем Даўмонтам, якога пскавічы чамусьці называюць Тимафеем. І гэта сустрэча для Баторыя скончыцца не вельмі добра. Карацей, сёння якраз пагаворым пра князя Даўмонта Тимафея, які нарадзіўся ў Літве, а зрабіў бліскучую кар'еру на Русі. Тимо, дык выходзіць ты Даўмонт Такудовіч? Гэта тваё імя па-літоўску? Не, там была іншая прычына, чаму у князя было два імя. Вот давайте я раскажу, і вы даведаецеся. Жыў князь Даўмонт у далёкім 13 стагоддзі, а таму звесткі пра ягонае жыццё, асабліва пра ранні перыяд, вельмі моцна блытаюцца. Таму тут мы распавядзём найбольш кананічную, ну і па супадзенні найбольш кінематаграфічную версію тых далёкіх падзей. Каманда, вітаю вас! Сёння мы распачынаем здымкі новага кіно пра нейкія там... Як яны там... Нальшаны. Пра Нальшаны. Гэта праект пра беларускую гісторыю, таму я падазраю, мне трэба будзе абавязкова ўмяшацца ў сцэнар. Дадамо туды аганьку. Лічыцца, што Даўмонт у сярэдзіне 13 стагоддзя быў адным з князёў нальшанскай зямлі. Нальшаны – гэта адна з усходне-балтскіх гістарычных абласцей па суседству з Літвой і Жамойцю. Калі прыблізна паказваць, то гэта сумежжа сучасных Літвы, Беларусі і Латвіі. Зноўку ж, лічыцца, што менавіта Даўмонт заснаваў рэзідэнцыю нальшанскага княства на высокай гары на беразе возера Свір. Дарэчы, калі будзеце ў мястэчку Свір, то падымецеся на гарадзішча, Зноў ён гародзіць пра сваё гарадзішча. І буду гаварыць, таму што калі падымецеся на гэтае гарадзішча, то адразу зразумееце, чаму Даўмонт выбраў гэтае месца для сваёй рэзідэнцыі. Там, куды вокам не кінь, усюды прыгажосць і стратэгічнасць. Актыўнасць і поспехі Даўмонта ў параўнанні з іншымі князямі магчыма тлумачыліся тым, што ён быў сваяком найбольш амбітнага і ўплывовага тады літоўскага князя Міндоўга. Ну, таго самага, які запачаткаваў ВКЛ. Жонкі Даўмонта і Міндоўга, Марта і Агна, былі роднымі сёстрамі. Ну, а кумаўство ў тыя часы было легальным і самым натуральным спосабам вырашаць дзяржаўнае пытанне. 700 гадоў прайшло, а кумы не звяліся. А мы вось без усялякага кумаўства на перадачу патрапілі. Кастынг быў. Дык вас жа толькі трое прыйшло. Ну на што гэтыя дробязі ўзгадваць? А вось не скажы, не дробязі гэта.
І далейшая гісторыя пра Даўмонта паказвае розніцу паміж кастынгам і кумаўством. Вось глядзіце. У тым далёкім 13 стагоддзі ўсё спачатку ішло добра, пакуль Міндоўг не паламаў гэту кумаўскую сістэму, прычым максімальна нечаканым і брутальным спосабам. Дзесьці ў 1262 годзе памерла жонка Міндоўга Марта. На пахаванне, зразумела, прыехалі Даўмонт з Агнай. За памінальным сталом Міндоўг доўга прыглядаўся да Агны, а пасля устаў і перад усімі гасцямі абвесціў, што перад смерцю ягоная жонка папрасіла, каб яе сястра Агна стала яму, Міндоўгу, новай жонкай, а ейным дзецям новай маці. Нібыта баялася Марта, што зусім чужая жанчына будзе няўважлівая да яе дзяцей, а вось родная сястра будзе іх добра выхоўваць. Стоп! Я прям бачу. Сядзіць Агна, капусту кіслую сёрбае. І тут раптам яе клічуць: Агна! Яна ўжо страпянулася, сцялася і заходзіць Даўмонт. Так, дзе Даўмонт? Даўмонт на план! Курыць пайшоў! Так, хутчэй клічце яго! Тут зараз будзе яго самы аганёк! І прынясіце мне літр крыві! Не, лепей цэлых два! Нават па тых варварскіх часах рашэнне Міндоўга выклікала шок у гасцей. Але ніхто нічога не мог зрабіць, бо на той момант князь быў на вяршыні сваёй магутнасці. Таму Агну проста забралі слугі Міндоўга, а самога Даўмонта, відаць, выгналі, і ён мусіў вяртацца ў Нальшаны адзін. Ну і відавочна, што пасля такой абразы Даўмонт далучыўся да першай лепшай змовы супраць Міндоўга. Ужо ў наступным 1263 годзе пляменнік Міндоўга Транята пачаў збіраць незадаволеных палітыкай князя баяраў. Траняту не падабалася прахрысціянская палітыка Міндоўга, а Даўмонту, яму ясна, што не падабалася. Змоўшчыкі высачылі, калі Міндоўг пойдзе ў лазню без вялікай аховы, напалі на яго і засеклі разам з 2 сынамі. Калі сам Міндоўг не схлусіў, і сапраўды ідэя пра тое, каб забраць Агну належыць ягонай жонцы Марце, то атрымліваецца, што жанчына сама наклікала бяду на сваіх дзяцей. Чыстая гульня тронаў выходзіць. Усё як у Джорджа Мартина. І тут Джордж Мартин трэба ўзяць пачытаць. Дык гэта, аказваецца, столькі пра гісторыю Беларусі пісаў. Пачытайце, добрая кніжка. Па выніку змовы Транята сам стаў вялікім князем, а Даўмонт вярнуўся ў Нальшаны адпомшчаны. Але гісторыя на гэтым не скончылася. Гульня тронаў толькі пачынала набіраць абароты і браць у ахвяры тых, хто яе распачаў. Прынясіце мне яшчэ літр крыві! Мне пачынае падабацца гэты сцэнар. Літаральна праз год, у 1264 годзе, прыхільнікі Міндоўга самі арганізавалі змову і забілі Траняту. Вялікім князем стаў сын Міндоўга, Войшалк, які нечакана для ўсіх зняў сябе манаскую расу і разам з пінскімі палкамі рушыў на Наваградак адваёўваць спадчыну бацькі. У нас пра гэты сюжэт ёсць асобнае відэа. Паглядзіце, калі не бачылі. І вось тут ратавацца давялося Даўмонту. У 1265 годзе ён збірае рэчы, склікае дружыну ў 300 чалавек і едзе ў Пскоў. Чаму ў Пскоў, не ясна. Магчыма, былі ў яго нейкія дамоўленасці на гэты конт. Літоўскія князі так ці інакш камунікавалі з бліжэйшымі рускімі гарадамі і часам досыць паспяхова. Напрыклад, адзін з пляменнікаў Міндоўга ў тыя часы, Таўцівіл, быў полацкім князем. Захавалася такая гісторыя, што нібыта калі літоўцы прыйшлі пад Пскоў, то пскавічане вырашылі іх усіх пазабіваць. Паганцы ж. Але калі апошнія пагадзіліся хрысціцца, то іх усіх пакінулі ў жывых. Больш за тое, пскавічане паклікалі Даўмонта да сябе на княжанне. На першы погляд можа выглядаць дзіўнавата, але агулам цалкам вытлумачальнае рашэнне. Пскоў на той момант знаходзіўся ў сферы ўплыва Новгарада, а там якраз нядаўна памёр знакаміты князь Александр Неўскі. І ў рэгіёне у выніку адбывалася рознае абы што. Улада пераходзіла з рук у рукі, адчуванне стабільнасці гублялася, а тут, калі ласка, сур'ёзны і спрактыкаваны князь аб'явіўся з вопытам работы і добрым рэзюмэ. Трэба разумець, што ў Пскове горадам кіравала веча, і яно запрашала князя менавіта на службу.
Ну, не як гаспадара і аўтакрата, а як прафесійнага крызіс-менеджера, яшчэ і са сваёй камандай. Ну, Даўмонт, канешне, пагадзіўся. А што ён быў паганцам, гэта нічога? А нічога. У тым жа годзе Даўмонта ахрысцілі ў Пскоўскай Троіцкай царкве пад іменем Тимофей. І ўсе засталіся задаволеныя. А я вось незадаволены! Дзе канфлікт? Дзе драма? Без паганца ўжо ж фільм не прадасца. І крыві яшчэ столькі ў загашніках засталося. Чакайце, я прыдумаў. Вось падчас хрышчэння хай на іх нападуць. Белыя хадакі! Дык гэта ж было ўжо ў Гая Рычы. Толькі прыдумаў, ужо злямзілі. Ну ё-маё, як тут можна працаваць? Як толькі Даўмонт атрымаў хрост і новы сталец, ён актыўна заняўся вырашэннем ці то дзяржаўных, ці то асабістых справаў. Ну, мяркуйце самі. Пасля ад'езду Даўмонта Пойшал аддаў ягоныя землі іншаму нальшанскаму князю Гердзеню. Вось жа Даўмонт ужо ў 1266 годзе з дружынай адправіўся ў паход на Літву, а верагодней за ўсё якраз на Нальшаны, дзе захапіў у палон дзяцей Гердзеня. А ў наступным 67 годзе, аб'яднаўшы пскоўскія і наўгародскія палкі, Даўмонт адправіўся яшчэ ў адзін паход на Літву і на Полацк, дзе заманіў войскі Гердзеня ў засаду і забіў там свайго ворага. Гэта Оскар! Гэта дакладна Оскар! Я не магу! Да дасягнення ўсяго майго жыцця! Каны, Берлін! Я сыду з гэтага Беларусьфільма! Netflix, напэўна, зачакаўся! Витя, я табе уйду з Беларусьфільма! Ты, долбень, рацыю не выключыў! Карацей, выглядае на тое, што Даўмонт напоўніцу выкарыстоўваў службовае становішча ў асабістых мэтах. І пскавічанам гэта чамусьці падабалася. Бо калі ў наступным годзе Яраслаў Яраславович, наўгародскі князь, гэта брат і наступнік Александра Неўскага, паспрабаваў прыбраць з пскоўскага пасаду залішне амбітнага літоўца, то пскавічане выступілі супраць. Глядзі, сказалі яны, чалавек з каня не злазіць, б'е Літву, якая нам дакучала, вынікі паказвае, а ты так можаш, не можаш, сядзі і маўчы. Лоўка яны яму рогі паабламалі. Ну так, калі асабістыя інтарэсы супадаюць з дзяржаўнымі, справы могуць ісці вельмі роўна. У 1268 годзе пскавічане з наўгародцамі пад кіраўніцтвам Даўмонта вырашылі прагуляцца цяпер па землях Тэўтонскага ордэна і вялікім войскам зайшлі на тэрыторыю сучаснай Эстоніі. Ні аднаго замка ўзяць яны не здолелі, але нарабавалі шмат. За гэта крыжакі 2 наступныя гады хадзілі паходамі на Пскоў, але захапіць яго таксама не здолелі. Даўмонт адбіваў гэтыя напады. Агулам наступныя 20 год крыжакі былі асноўным спарынг-партнёрам Даўмонта. Яны па чарзе хадзілі адзін на аднаго, і сам Даўмонт з гэтага па выніку меў неблагі заробак. Хадзілі па чарзе, а зарабляў Даўмонт? Як так? Ну, відаць, Даўмонт быў крыху больш паспяховым у гэтых паходах. Бо мы ведаем, што Даўмонт заклаў у гэты час у Пскове некалькі каменных храмаў і манастыроў. То ён там рабаваў, а тут храмы будаваў? І нармальна яму было? Ой, нармальна, тады ўсе так рабілі. Удзельнічаў Даўмонт Тимофей і ва ўнутраных разборках паўночна-рускіх князёў, таму што ў пэўны момант узяў сабе ў жонкі дачку уладзімірскага князя Дмітрия Александровича. Што сталася з першай жонкай Даўмонта, Агнай, за якой, в прынцыпе, і разгарнуўся ўвесь гэты сюжэт, не пытайцеся. Гісторыя пра гэта нічога не ведае. А я вам зараз раскажу. Агна уцякла да амазонак і стала правадыркай валькірый. Аднойчы цёмнай ноччу, калі Даўмонт ішоў па лесе, яна напаткала яго, седзячы на белым медведзі. Або не, на кентаўры. Не, чакайце, на цмоку. У нас ёсць бюджэт на цмока. Вось жа, у 1282 годзе Даўмонту давялося ратаваць свайго цесця Дмітрия Александровича з палону ў Ладазе, куды яго пасадзілі ягоныя ворагі, і вяртаць свайго сваяка назад на вялікакняскі прэстол.
Памёр Даўмонт у 1299 годзе. У гэтым годзе на Пскоў у чарговы раз напалі крыжакі. Яны знянацку з'явіліся пад сценамі, спалілі пасад, але дзядзінец узяць так і не змаглі. Стары ўжо князь здолеў арганізаваць не толькі абарону, але і контрнаступ, які адкінуў ворага ад гарадскіх сценаў. Праз 2 месяцы, 20 мая 1299 года, ці то ад ранаў, ці то ад пошасці, якая ахапіла горад пасля бітвы, Даўмонт памёр. Пракіраваў Даўмонт Тимофей у Пскове па выніку. Давайте палічым. 1299 мінус 1266. Колькі выходзіць? Ну і чаго чакаеш? Табе калькулятор даць? Гавары, давай, не выпендрывайся. Я хацеў, каб вы патрэніраваліся. 33 гады ён пракіраваў. Гэта па тых часах вельмі і вельмі шмат. Больш за яго на стальцы Пскова больш не сядзеў ні адзін князь. І Даўмонт жа не проста сядзеў, узбагачваў горад, адбіваў ворагаў, будаваў храмы. Па выніку Даўмонт Тимофей пакінуў пасля сябе вельмі добрую памяць у горадзе. І нават больш за тое. У 14 стагоддзі пскавічане пачалі чаканіць свае гарадскія манеты з такой вось дзіўнай выявай. Дык гэта малпачка нейкая? Ці хто? Ну, сімпатычная такая. Якая малпачка? Гэта галава караля з рукамі. Да, мастакі былі нейкія крыварукія. Ну, сапраўды, выглядае крыху смешнавата, але гэта важная гістарычная выява, бо лічыцца, што гэты кароль на манеце, гэта і ёсць Даўмонт. А ў руцэ ў яго, паглядзіце, меч. Дык вось лічыцца, што гэты меч – гэта меч князя Даўмонта, які да сённяшняга дня захоўваецца ў Пскове ў мясцовым музеі. І гэта сапраўдная рэліквія горада – меч князя Даўмонта. Навукоўцы крыху сумняюцца, што ён належаў непасрэдна князю, але пацвярджаюць, што гэты меч паходзіць ці то з 13-го, ці то з 14-го стагоддзя. У любым разе гэта рэліквія яшчэ раз паказвае, наколькі Даўмонт Тимофей важная асоба для гісторыі горада Пскова. У 1579 годзе кароль Стэфан Баторый са сваім войскам, сабраным у даўмонтавым свіры, пасля цяжкай асады змог вызваліць ад маскоўцаў горад Полацк, які знаходзіўся пад уладай Івана Грознага 16 год. У 1581 годзе кароль вырашыў пайсці яшчэ далей і накіраваў свае войскі на Пскоў. Асада горада цягнулася доўгія паўгады, але скончылася нічым. Польска-літоўскія войскі вымушаныя былі адступіць. Менавіта тады ў Пскове актывізаваўся культ князя-ваяра Даўмонта Тимофея, які нібыта сімвалічна дапамог пскавічанам адстаяць свой горад. І Даўмонт быў абвешчаны святым праваслаўнай царквы, якраз тады. Атрымалася цікавая сімвалічная гісторыя. Баторый пачынаў сваю кампанію з гары Даўмонта ў свіры, а спатыкнуўся на спадчыне таго ж Даўмонта ў Пскове. Сам жа Пскоў, дзякуючы высілкам князя з Літвы, доўгі час быў адным з буйнейшых гарадоў Русі і вельмі доўга захоўваў сваю незалежнасць, страціўшы яе толькі ў пачатку 16 стагоддзя, увайшоўшы ў склад маскоўскага княства. Ці назаўсёды? Паглядзім. Меч князя Даўмонта ўсё яшчэ ляжыць у пскоўскім музеі, а ён дае натхненне.